Вітаю, з вами я, Валярына Кустава, студыя «Прыват», Менск. Я ўсцяж гараджанка. І як шмат хто з дзяцей асфальта заўсёды марыла і мару з'ехаць жыць па замкат, навучыцца даіць карову і грэцца доўгімі зімовымі вечарамі каля каміна, а не каля грубкі. Некаторыя, каб пачуць сябе, з'язджаюць жыць далей ад цывілізацыі. Але ў гэтым вялікія рызыкі і страхі застацца сам-насам з прыродай і нават з каханым. Мы сустрэліся з людзьмі, якія вырашыліся на гэта і з'ехалі з горада ў вёску. Ці напраўду гэта так складана? Гэта ўцёкі ад сябе ці да сябе? Тэма сённяшняй нашай праграмы «Сіці Гудбай». Лёшка з Полацку, вось наш сябра-сусед, ён набыў у мінулым годзе участак і зараз тут уже абжываецца вовсю. Вось сваімі рукамі всю стварае прастору. Сам слепіў рукамі, ось яна высохла, плюс дабудаваў тут яшчэ майстэрню, каб можна было пад дахам нешта рабіць. Заштукатурыў, ну вось, вон бачна яшчэ саломінкі. Бачна, што з саману зроблена. І печку цікавую сюды паставіў. Печка без трубы. То есть вот гэта вся труба. Першае, што мы зрабілі, калі даехалі, гэта пачалі будаваць стайню для коней. Ось. І есть такая добрая прымаўка, якой мы весь час следуем. Мы пашем как кони, чтобы наши кони жили как люди. Короче, кажется, люди по звычке думают, что гэта дом, подходят, отчиняют дверь, а там стайня. А там у нас жывуць коні. Бабуля, напрыклад, моя вельмі турбуецца, што я перабраўся ў вёску. Таму што яна, па яе ўспамінах, вёска, гэта вось там все цяжка, там все складана, там немагчымыя умовы і гэтак далей. І таму яны радаваліся пераезду, яны перацягвалі сваіх дзяцей, яны все рабілі, каб застацца ў горадзе. Гэта тое пакаленне, якое памятае, ну, наколькі гэта было цяжка, складана ім. Тое, што ў сучасным сусвеце ў 21 стагоддзі гэта зусім не так цяжка і складана, а ў чымсьці і значна прасцей, чым жыць у горадзе. Калі казаць пра перавагі жыцця за горадам, то нават складана сказаць, таму што я ўсё дзяцінства правёў на лецішчы у бабулі. Кожнае лета, все 3 месяцы я там. Вось. І ўжо там на 3-м курсе універу я з'ехаў з гораду, жыў пад Менскам на лецішчы таксама. Вось. І потым мы перабраліся сюды, таму ну, просто прырода для мяне заўсёды было камфортным месцам. Планавалі адно, потым тут для коней пачатку просто стайню пачалі рабіць 6×10. Залілі падмурак, паставілі каркас, а потым падняліся вось на... Тут толькі вось яшчэ балкі ляжалі. Мы падняліся сюды наверх, паглядзелі вакол, зразумелі, што а ніфіговая тут прастора яшчэ. І падумалі, і нарасцілі, паднялі яшчэ на 1,20 м сцены, і вось, атрымліваецца, з-за гэтага зрабілі яшчэ мансардны паверх. Ну і тут уже далей абжывались, дабудоўваліся, уцепляліся, каб тут было комфортна жыць. Ну, зразумела, хацелось бы нармальная ванна. Але гэта ўжо будзе ў доме, у нас там будзе і нармальнае атапленне паравое, і санузел нармальны. Ну, пакуль што такія умовы, якія ёсць. Калі я іх пытаюся, вы б жадалі так жыць? Так. І я сотням людзей гэта пытанне задаваў. На моей памяці, ну, можа быць, там чалавек 5 ці 6 з гэтых сотен людзей адказалі, што не, вось горад для нас гэта кайф, вось мы ў горадзе менавіта жадаем і гэтак далей. Астатнія сотні людзей адказвалі так, зразумела, што жадаем, а пасля гэтага яны казалі, але... І далей пералічвалі, што ну мы не ведаем, як там зарабляць грошы, мы не ведаем, як пабудавацца, мы не ведаем тое, мы не ведаем гэтага. Вось. І вось гэтыя сумненні трымаюць людзей і не даюць ім зрабіць гэты крок.